Беларусы – один з самых неэмацыйных народаў свету. У спісе 143 краінаў Беларусь на перадапошнім месцы, адразу пасля Йемену, і перад Афганістанам, дзе справы яшчэ горшыя, чым у Беларусі. Чаму так адбываецца і што гэта значыць? Гэта наша бяда, якая тармозіць развіццё і дазваляе маніпуляваць цэлай нацыяй, ці ўсё ж такі гэта імунітэт, які стагоддзямі дазваляе жыць беларусам у неспрыяльных умовах. Пра гэта ў сённяшняй зоне свабоды, а ў ёй удзельнічаюць Ганна Соус і Сергей Навумчык у Прадзе, а таксама на сувязі з Менску Віталь Цыганкоў. А таксама сёння у нашай праграме. Голас народу. А пытанне ў Менску. Чаму беларусы не адчуваюць ані кепскіх, ані добрых эмоцыяў? Я не думаю, что мы такие прям не эмоциональные. Мы эмоциональные, просто мы все держим в себе, хотя в некоторых ситуациях мы не эмоциональные, но я не буду говорить на камеру. Голас свабоды. Па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Відэанарысы пра нашу мову ў дзяржаве і грамадстве. Тэма дня. Што значыць «усё ляснулася» і ці патрэбны нам расейскі мат? Розныя там брыдкаслоўе рускамоўнае падыходзяць. Беларусы адчуваюць менш станоўчых эмоцыяў, чым любая іншая нацыя свету. Пра гэта гаворыцца ў даследаванні амерыканскай сацыялагічнай лабараторыі Гэлап. Гэтае даследаванне было праведзенае ў 2018 годзе на выбарцы 1000 чалавек ва ўсім свеце ў 143 краінах. Дык вось, як я ўжо казаў, беларусы адразу перад Афганістанам, які зачыняе гэты спіс. Вось, Ганна, ўсё ж такі Афганістан гэта краіна, дзе адбываецца дзесяцігоддзямі ўжо перманентная вайна, дзе сярэдні ўзровень жыцця, працягласць жыцця мае на ўвазе, гэта 50-52 гады, у Беларусі гэта 72 гады. Беларусь гэта краіна ўсё ж такі ў геаграфічным цэнтры Еўропы і не самая бедная краіна свету. Але чаму вось такая вялікая розніца як бы у гэтым жыцці, ва ўмовах жыцця, але такая блізасць вось у гэтых эмацыйных, скажем, паняццях? Чаму гэта так адбываецца? Вот перш чым даць сваю версію, я хацела бы крыху патлумачыць, дзеля чаго увогуле гэты рэйтынг ствараецца. Вот, амерыканская даследчая установа Гэлапа, такая адна з найбольш вядомых у свеце, якая дзесяцігоддзямі даследуе грамадскае меркаванне ў Злучаных Штатах і ў многіх краінах свету. Вот, і можна так скептычна паставіцца, навошта вот гэты эмацыйны рэйтынг, навошта вот такое нешта незразумелае даследаваць як эмоцыі. Можна даследаваць унутраны валавы прадукт, беспрацоўе, вот колькасць жанчын у парламенце, якая як у Беларусі ні пра што не гаворыць, акрамя таго, што гэта рашэнне Лукашэнкі, так? Так вось, даследчыкі Гэлапа, яны мяркуюць, што вот гэтыя канкрэтныя дадзеныя, яны могуць не дазволіць вот, сусветным лідарам, палітыкам, эканамістам заўважыць вельмі важныя ўзрушэнні ў розных грамадствах. І калі даследуецца рэйтынг эмацыйны, то тады у сукупнасці з вот такімі лічбавымі рэйтынгамі можна пабачыць, што адбываецца ў грамадстве. Ну, напрыклад, можна запытацца чалавека, так, ці падабаецца вам ваша праца? Можна запытацца, як ваше жыццё? І вось адказ на наступнае пытанне будзе дакладна паказваць сітуацыю ў краіне. І я не ведаю, ці беларускія ўлады аналізуюць дадзеныя гэтых рэйтынгаў, бо ў дадзенай сітуацыі беларусы негатыўныя эмоцыі маюць збольшую ўвогуле не эмацыйныя. Гэта сведчыць пра іх незадаволенасць жыццём, так? І гэта не лічбы ВУП, якімі можна хвастацца, ці нейкія іншыя лічбы нізкага беспрацоўя, якія таксама ні пра што не сведчаць. А што да таго, з якімі краінамі можна параўноўваць Беларусь вось у гэтым рэйтынгу, якая на нізкай пазіцыі. Я вывучала за некалькі гадоў даследавання вот якраз гэтага эмацыйнага рэйтынгу, і вот ужо ў 15 годзе такая самая была лічба. Беларусь таксама была сярод самых нізкай эмацыйных краінаў свету, і побач з ёй, нават горш за яе, была Грузія, так? Таксама зусім іншая краіна, таксама все абсалютна рознае. Была Літва, так? І была, вот зараз я яшчэ скажу, была Украіна, былі азербайджанцы і былі манголы. Так што параўнанне, напэўна, тут нелагічнае, трэба глядзець у комплексе канкрэтна сітуацыі ў краіне, і гэта вызначэнне стаўлення людзей да таго, як яны жывуць. І таму важна гэта ведаць. Вось, працягваючы метадалогію, пра якую ты згадала, я проста нагадаю пра тое, як увогуле адбываецца гэтае даследаванне. Задаюцца людзям пытанні, 5 пытанняў пра эмоцыі станоўчыя і 5 пра негатыўныя. Я проста нагадаю некалькі з іх. 5 станоўчых – гэта адчуванне, што вы учора добра адпачылі, што да цябе ставіцца з павагай, радасць,
шмат усмешак і смеху, таксама адчуванне, што ты вывучаеш ці робіш нешта цікавае. Таксама 5 негатыўных перажыванняў гэта гнеў, стрэс, смутак, фізычны боль і трывога. Вот, Сергей, вы вот часто писали раней у сваіх публікацыях про тое, што ў Беларусі, у прынцыпе, як і ў розных іншых аўтарытарных краінах праводзіць сацыялагічныя даследаванні, у прынцыпе, бескарысна, паколькі людзі баяцца адказваць шчыра на любое з пытанняў. Так можа і тут тая самая справа. Можа беларусы насамрэч вельмі эмацыйныя і просто, ведаеце, кажуць, квітнеюць сваімі эмоцыямі, а просто вырашылі павесці сабе больш асцярожна і вось выкруціцца такім чынам адказаць. Ну, я калі пісаў, я звычайна цытаваў Васіля Владимировича Быкова, які казаў, што так, у камуністычных краінах ці ў краінах аўтарытарных сацыялагічныя даследаванні часта не маюць ніякага сэнсу, просто людзі баяцца адказваць ці неправільна, неадэкватна адказваюць з розных, так сказаць, прычынаў. Але вот у дадзеным выпадку я б сказаў, што тут ёсць дзве такія праблемы. Бо як ввогуле чым можна вымерыць эмацыйнасць? Ці мы гаворым канкрэтна пра нейкую асобу, тады, прабачце, ніхто мне не дакажа, што, скажам, эстонцы альбо фіны, альбо нарвежцы больш эмацыйныя, чым беларусы. Не, чаму? Яны могуць быць задаволены проста з нейкай падзейкай адбылася? Так, але пытанне, як гэта выяўляецца. Да? Альбо мы калі гаворым пра нейкую сукупнасць грамадства, эмацыйнасць, ну тады мы ввогуле павінны ісці да Гумілёва, да яго тэорыі этнагенеза зямлі, да тэорыі пасіянарнасці. Тады вот по гэтай, скажем, логіцы, да, ну, грузіны вельмі эмацыйныя, столькі яны правялі розных зменаў, але мы возьмем савецкі перыяд, скажем, 20-й, 30-й, 40-й і 50-й гады, яны так жа сидзелі маўкліва, як і беларусы і украінцы пад гэтай сталінскай дыктатурай. І все ж таки, я думаю, што збольшага вось гэта, ну, правільныя нейкія высновы, і вось калі вы прадстаўлялі тэму, вы правільна зазначылі, што гэта, магчыма, дапамагала беларусам выжываць. Все ж таки, мы, калі гаворым нават пра сучасныя актуальныя палітычныя падзеі, мы не павінны забывацца, што беларусы больш як 200 гадоў былі пад акупацыяй. Розныя формы мела гэта акупацыя, але гэта была акупацыя іншай краіны Расіі. І гэта прымушала роўна, як і тое, што беларусы пастаянна былі вось на гэтым піку прахода, так сказаць, розных войскаў там з захада на ўсход і гэтак далей, гэта дапамагала выжываць. І мела гэта станоўчы момант, але гэта мела і адмоўныя моманты, пра якія, магчыма, пагаворым сёння. Так, Віталій, вось зараз пытанне ў Менск. У 2017 годзе вось у падобным пытанні Гэллапа беларусы былі на 13-м месцы з канца, значыць, нашмат лепшым, чым сёння, хаця таксама завяршаючы спіс. Што такое сталася за 2 гады, там фактычна за год ад папярэдняга даследавання, што Беларусь так страціла моцна і апусцілася фактычна на перадапошняе месца? Ну, адказ відавочны. Нічога не сталася, таму беларусы сталі яшчэ менш эмацыйнымі. Вы ўжо сказалі, што якая метадалогія, якія вы адчуваеце пачуцці, там, станоўчыя ці негатыўныя. І вось беларусы, паколькі ўсё краіне застаецца в значнай ступені замарожанае, няма ні зменаў, няма, асабліва апошнія 2 гады, ні добрых, ні кепскіх зменаў, калі там з 14 по 17 былі кепскія змены, падзенне вытворчасці, падзення даходаў. Цяпер яны стаяць неяк на месцы, все, адкуль тады зведаваць нейкія эмоцыі. В этом сэнсе, я, ведаеце, такая фраза, што нашы недахопы – гэта працяг нашых станоўчых якасцяў. Так і тут. Вот, што, як это ўспрымаць? Я абсалютна не згодны ўспрымаць это адназначна як нешта негатыўнае, як нешта такое пасіўнае. То, што беларусы не зведваюць эмоцыю за розных самых недарэчных ці не вельмі значных нагодаў, это можа наадварот, это могуць пазайздросціць, ведаеце, буддійскія монахі, паколькі беларусы дасягнулі такого ўжо дзену, што яны не рэагуюць на нейкія дробязі жыцця. Ці англійская арыстакратыя, якая была прынцыпу, што трэба стрымліваць свае эмоцыі і кіравацца, ведаеце, розумам і пачуць. Вся эта знакамітая англійская літаратура 19 стагоддзя, якая спрабавала раскрыць людзей, каб яны выказвалі эмоцыі, а не толькі халодны розум. Але менавіта такая была англійская арыстакратыя, а зараз такія беларусы. Яны лічаць, што в сённяшнім свеце няма за нейкіх дробных рэчаў праяўляць свае эмоцыі. Дзякуй, Віталь. Мы все-таки пайшлі трошки далей за Гэллап і запыталіся мінакоў на менскіх вуліцах не проста, ці адчувалі вы нейкія там станоўчыя ці кепскія пачуцці учора ці сёння, а чаму беларусы самая неэмацыйная нацыя свету? Давайте зараз паглядзім, што адказалі беларусы. У нас спокойная страна, спокойная обстановка, болото. Что предполагает
резких действий не совершать, можно утонуть. Поэтому и так внешне они себя и ведут. А внутри это огонь. Нет, я не согласна с этим, потому что белорусы самые эмоциональные люди, они чувственные, душевные. Как это она не эмоциональная? Что вы не знаете ни Куба Колоса, ни Янки Купалы? Недавно была в Москве. Ну вот там так точно не усмехаются. На самом деле мы очень эмоциональная нация. Просто у нас это все внутри. И плохо. На самом деле это плохо. То, что мы там первые по самоубийствам, мы погибаем молодыми, это то, что мы не можем вот свою внутреннюю эмоцию перевести во внешнюю. Очевидно, считают неэмоционально, что вот на эти события всевозможные реакция какая-то идет. С транспарантом не выходят. А вообще я не буду, я не знаю даже, как это выразить, но я не согласна, я считаю, это не так. Самые эмоциональные – это белорусы. Почему? Почему? Потому что живем у красивой краине и хорошо живем. Ну, не думаю, что мы такие прям не эмоциональные. Мы эмоциональные, просто мы все держим в себе, хотя в некоторых ситуациях мы не эмоциональные, но я не буду говорить на камеру. Не знаю, ну, допустим, если ехать в Европу, путешествовать, заряжаешься, приезжаешь сюда, улыбаешься всем, люди смотрят на тебя и воспринимают, как будто ты что-то от них хочешь. Можна зрабіць одну выснову, што даследаванне Гэллапа гэта, ведаеце, фальшыўка, сделаная ў Польшы, як класік сказаў. Ну, фактычна разбітае ў пух і прах даследаванне Гэллапа нашым апытаннем уласным. Людзі просто сапраўды квітнеюць гэтымі эмоцыямі. Ганна, вось давайте зараз пагаворым, правядзем хутчэй наше ўласнае даследаванне. Вы стваральніца папулярнай суполкі Радыё Свабода «Толькі жанчыны» у Фейсбуку. Дарэчы, захвочам усіх дадаваць у сябры. І вот што вы там адчуваеце, калі беларусы паміж сабой камунікуюць? Бо там абмяркоўваюцца даволі такія, ну, скажем, спрэчныя або неадназначныя пытанні, там, нейкіх жаночых, гендер, фемінізм. Это тое, што ў стане, скажем, узбурыць людзей, так эмацыйна іх накруціць. Вот які ўзровень выказвання там думкі, дэбатаў паміж сабой, дыскусіі, культуры? Як вот вы ацэніце эмацыйнасць? Перш чым адказаць, я б такі панятак хацела ўвесці, ну, які многія ведаюць, эмацыйны інтэлект. Это такая набытая з часам эвалюцыі ўласцівасць разумець як свае эмоцыі, так эмоцыі суразмоўцы і ў адпаведнасці з гэтым дзейнічаць. Вось у рэальным жыцці большасць беларусаў цудоўна як бы вот выкарыстоўваюць свой эмацыйны інтэлект. Напрыклад, калі чыноўнікі слухаюць Лукашэнку, ну, яны робяць адпаведныя твары, так? Таму што яны ведаюць, што ім выжываць трэба. І ў рэальным жыцці мы гэты эмацыйны інтэлект выкарыстоўваем. Калі справа пераходзіць на віртуальнае жыццё, то правілы мяняюцца. Ты не ў твар у твар, як бы ты не скажаш, ну, это не толькі суполкі, толькі жанчыны, тычыцца любых гарачых дыскусій у сацыяльных сетках, у якіх мы все удзельнічаем. Калі ты з чалавекам не твар у твар, калі ты нават з ім незнаёмы, але толькі так вот віртуальныя вы сябры, то значна прасцей быць больш грубым, значна прасцей выказваць катэгарычныя меркаванні, значна прасцей, ну, абражаць проста, чаму-то это і баны бываюць, і там, і вот вельмі часта у нашай суполцы ёсць заклікі такія: прыбярыце гэтага сябра, прыбярыце гэты каментар, ён там не адпавядае правілам. І з майго, як бы вот, з майго досведу катэгарычнае меркаванне выклікае з усіх бакоў, выклікае абсалютна ўсё. Ну, стаўленне да ісламу, стаўленне да абортаў, стаўленне да фемінізму. Супрацьлеглай, і ў большасці выпадкаў яны вельмі катэгарычныя. Я, як адміністратар, весь свой эмацыйны інтэлект бяру, выкарыстоўваю, каб заставацца максімальна нейтральнай, застацца ў баку, не пасварыць удзельнікаў і каб яны далей працягвалі да гэтай дыскусіі. Гэта такі, я так думаю, што на гэта спатрэбіцца яшчэ не адно даследаванне, каб вывучыць якраз вось гэты феномен, не толькі беларусаў, я думаю, контактаў віртуальных, якія все ж становяцца, ну, ніжэйшымі па культура палемікі, калі мы пра яе гаворым, то гэта все ж ніжэйшы ўзровень палемікі. Ну, напрыклад, тут за дзень да запісу нашай перадачы была бурная дыскусія пра тое, ці мусяць адміністратары выставляць у суполцы пасты
які тычацца якраз тэмы нашай суполкі на расійскай мове. Ну, это больш за 200 каментароў і катэгарычныя меркаванні, хтосьці так, што тэматыка важнейшая за мову, а хтосьці не, гэта радыёсвабода, мусіць все ж датрымлівацца і мову. І вось такія жарсці, вось такія эмоцыі. Здавалася б, на тэме, которая ж 25 гадоў у некаторых аскоміну набіла ўжо. Дарэчы, вось з пачаткам вясны просто адбыўся выбух паведамленняў у беларускіх СМІ пра ілжывыя мінаванні розных аб'ектаў, пераважна ў Менску. І знаходзіцца заўсёды некалькі суайчыннікаў, якія вось хочуць пагуляцца з эмоцыямі іншых і сабе таксама гарантуючы эмоцыі, не толькі, праўда, эмоцыі, таксама судовыя прысуды, бо за гэта вельмі жорсткае пакаранне ў Беларусі. І пра гэта, вось пра гэтае ілжывае мінаванне выказаліся ў тым ліку і класікі Саўка ды Грышка. Страшное дело, захотел я пару носков купить и в торговый центр галереи пошел. Не слышишь ты, Гриша? Эй, ай-яй-яй-яй-яй. Там мину искали, я оставший без носков. Дивная справа, я недавно купил на технику квиток. Хотел смотаться, увидел на пару дём. На вокзале. Ай-яй-яй-яй-яй. Мину шукали и отшабили все. У Минску, еще по Швинску, одна вина, стыне кров. У Минску шукают мину. Поеду я лучше в деревню, Гришка, будь здоров. Все шукают дерзких минеров их. Шукают и хочут отдать под суд. А знаешь что, Гриша? Ай-яй-яй-яй-яй. Почему-то мне кажется, что их так и не найдут. У Минску, все по Швинску, одна вина, стыне кров. У Минску шукают мину. Поеду я лучше в деревню, Гришка, будь здоров. Будь здоров. Будь здоров. Сергей, я вось не выпадкова згадаў пра вясну, паколькі, ведаючы, пасля зімы абуджаецца ўсё ў прыродзе, таксама і ў псіхіцы людзей розныя рэчы адбываюцца пасля працяглага такога адпачынку, так бы мовіць, і людзі не заўсёды адэкватна рэагуюць на некаторыя рэчы. І я вось неаднаразова чуў, і сёння вось у пытанні нават пра гэта ўзгадвалі, мы пра гэта гаварылі, што калі людзі назапашваюць пэўныя эмоцыі ў сабе, і кепскія, ну, пераважна кепскія, то пазней, калі адбываецца нейкі крытычны момант, адбываецца гэты вось выбух або выплёскванне гэтых эмоцый, гэта можа прывесці да нейкіх трагічных нават наступстваў. І, ў прынцыпе, нават беларускія класікі пра гэта вось заўважалі. Я адмыслова сабе знайшоў той радок з верша Куба Коласа: «Гнуся, але да пары, я маўчу, трываю, але скора загукаю, стрэльбі, хлопчыкі, бяры». Вось, магчыма, вось наступствы гэтага трымання эмоцыяў у сябе і могуць быць вельмі трагічнымі цяпер. Але вось у вас, як сведкі гісторыі 90-х гадоў, фактычна як аднаго з лепшых беларускіх апісальнікаў тых падзеяў, вось пасля дзесяцігоддзяў таталітарызму у 90-х годах вы адчувалі гэты ўсплёск эмоцый у Беларусі, калі вот раптам стало можна тое, што раней забаранялася, і людзі абсалютна інакш пачалі паводзіць, просто змяніліся радыкальна? Ну так, абсолютно правильно. Ну, я, по-перше, подтверждение ваших слов про весну могу сказать про две весны. Это весна 91 года, когда у красавіку рабочие вышли, 100 тысяч человек вышло на площадь. Причем я хочу сказать, что, я, может быть, впервые про это скажу, что вот первые импульсы этих рабочих, так сказать, это были, не, что называется, не за правых, не за левых, не за коммунистов, не за БНФ, а чарка и шкварка. І вось толькі тады удзел лідараў рабочага руху Сергея Антончыка, Віктора Івашкевіча, іншых актывістаў БНФ, менавіта якія былі ў рабочым руху, павярнулі, скарэктавалі, скажем, на патрабаванні палітычныя і нацыянальныя. Людзі ўспрынялі гэтыя палітычныя патрабаванні, іх ужо высоўвалі самі, то бок ад лідараў таксама залежыць шмат. А другая гэта весна 96-го года, якая так і называецца весна 96, пачалася з Дня волі, потым другого красавіка і чарнобыльскі шлях, якая фактычна вот гэтымі сотнямі тысяч, калі браць у суме людзей на плошчы, на вуліцах, яна спыніла анексію Беларусі. Мы ўжо кажам пра палітычны вынік, але вы спыталі вось на працягу
такого светлага часу адраджэння, так, ну, скажем, 90-й, 95-й год, так, менавіта. Вот калі прыйшла, ці, скажем, была здабытая гэтая свабода, калі абсалютна свабодна можна было гаварыць, ну, все, просто сучаснай моладзі нават, ну, цяжка это усвядоміць, як это было. Людзі абсалютна па-іншаму сябе паводзілі. Людзі былі адкрыты, па-іншаму сябе нават паводзіла і міліцыя, і КДБ сябе паводзіла, КДБісты паводзілі па-іншаму, і міністры, і паўсюль. Это сапраўды была абсолютная розница. Это вот просто подтверждает теорию, что у диктатуры, у авторитарной ситуации, ну, сподеваться на некие такие светлые всплески не выпадая. Я все ж таки прихильник того, что чим лепш, тим лепш. Сергей, можна вас запитатися? От ми неодноразово бачили ва українському парламенті демократична країна бойки за мову. Шмат было, украинцы кажут, нам соромно за гэта. А калі б беларускі парламент быў свабодным, магчыма, і там былі бойкі за мову? Ну, беларускі парламент быў адносна свабодны ў 95-м годзе. Не ведаю, як за мову, але боек не было. Хаця вот калі я пишу вот гэтыя кніжкі свае, вяртаюся туды, мне вот часам хочется влезці назад в овальную залу і, так сказать... Ну, але назад уже немагчыма. Але я все ж таки прыгадываю, все ж таки там была такая бойка, калі Владимира Жириновского спустили с лесвицы. Не, гэта мы с Садовским спустили Жириновского не в овальной зале. Это был снежень 91-го года. Сапраўды мы Жирика спустили по лесвице. Я его толкал, а Петя Садовский ему, так сказать, нанес таки хороший. Кто говорит ввогуле про анімацыйных беларусаў? Не, тут было эмоцыйна. Віталь, зараз пытанне ў Менск. А вось наколькі эканоміка і палітыка ўплываюць на гэтае пачуццё эмоцыйнасці, шчасця беларусаў? Все ж таки эмоцыйнасць і шчасце — это блізкія паняцці, таму што шчасце — гэта пачуццё вось нейкай мэты. Без добрых эмоцый это цяжка дасягнуць гэтага. Все-таки прагрэс рухаецца наперад. Беларусы жывуць сёння лепш, чым 30 гадоў ці 40 гадоў назад. Але гэта чамусь не праяўляецца ў такіх рэчах. Ну, па-першае, калі казаць агулам, то все-таки эканоміка, безумоўна, ўплывае. Ёсць іншы рэйтынг таго самого шчасця ці задавальнення ад жыцця. І там якраз мы ведаем, на першых месцах, здаецца, Данія. І ввогуле эту дзесятку абліпілі еўрапейскія, пераважна скандынаўскія краіны, якія менавіта ну, з найбольшай, з найлепшай эканомікай і ввогуле сацыяльнымі гарантыямі, то, што ў сярэднім называецца ўзровень жыцця. Ну, але вот эмацыйнасць трошкі яна па-іншаму, паколькі сапраўды она вымираецца, наколькі чаканні людзей супадаюць з нейкай рэальнасцю. І ў гэтым сэнсе паўтаруся, што калі ў Беларусі з 2010 года, теперь 19 заробак не змянился, тады ўжо в конце 10 года было $500. І зараз $500, паколькі даляр трошки іншы, то фактычна доходы людзей зменшыліся за 10 гадоў. Гэта фактычна адзіная краіна в Европе, дзе такое назіраецца. Нам ва Украіне былі праблемы за апошнія 3-4 гады, але каб за 10 гадоў доходы людей меньше, чем 10 годов назад, таких европейских краин нема. Тому, конечно, откуль браться станоўчым эмоцыям, и больше того, не сам чисто доход, а тое, что вот менавіта у беларусаў у многих знікае пачуццё, ну, некай веры, надзеі. Калі ўж мы тут вспомнили пачатак 90-х, то гэта было пачуццё менавіта оно панавала. Хаця был развал эканамічны, хаця было недахоп там тавараў, але многія людзі разумелі, што пачынаецца новая эпоха, што скончылася, як тады все ўспрымалі это негатыўна, камуністычная эпоха, і зараз, ну, конечно, былі трошки наіўныя чаканні, но такое было разуменне, што мы хутка прыйдзем на дэмакратыі, капіталізму, дабрабыту. Як бы то ни было, менавіта вот этой некалькі гадоў першых яны на фоне таких эканамічных цягат, на фоне эканамічнага, скажем так, крызісу, тым не менш яны былі гадамі спадзяванняў, у кожных людзей по-рознаму, але спадзяванні былі, паколькі, ну, прайшоў только 1, 2, 3 года пасля значнай гістарычнай падзеі. Вот у беларусаў няма гэтага спадзявання на лепш. Оно з'яўляецца кожныя новыя выбары, але адметнасць тым, што апошнія прэзідэнцкія выбары нават ужо спадзявання не нараджаюць. Мы ведаем, што калі ў 10-м годзе сапраўды былі масавыя шэсці 19 снежня, і людзі спадзяваліся нейкія перамены, то ўжо ў 15-м годзе вся нават апазіцыя, дэмакратычная супольнасць, тыя, хто ўдзельнічалі ў выбарах, не мелі ніякіх спадзяванняў. Ну вот адкуль з такой сітуацыі, такой кансервацыі могуць узнікнуць нейкія станоўчыя эмоцыі? То ўсё ж таки ёсць некая заканамернасць, чаму гэта месца Беларусі пагоршылася. Сергей, вот вы
вы больш 20 гадоў жывяце ў Еўропе, бадай самым такім паспяховым рэгіёне свету, і вось наколькі паводле вашых назіранняў гэтыя моманты, як пазітыўныя, негатыўныя эмоцыі, увогуле пытанні абыякавасці, актыўнасці, радасці ўплываюць на прагрэс? Ну, цяжкае пытанне, таму што калі мы паглядзім на краіны, якія найбольш развіты, менавіта нават у еўрапейскім рэгіёне, так, гэта скандынаўскія краіны, то вось там такія, ну, выглядае менш эмацыйныя людзі, ва ўсялякім разе яны менш выяўляюць сваіх эмоцый. Ці шчаслівыя яны ўнутры сябе, я не ведаю. Я думаю, ввогуле гэта не вельмі звязана, вось гэта эмацыйнасць і ўзровень жыцця. Что для меня вот однозначно, вы сказали, что я давно тут живу, но я вот 20 гадоў не быў у Беларусі, у 16-м годзе пасля 20-гадовай адсутнасці прыехаў. Зараз езжу по 2 разы, по 3 разы на год да бацькоў. Вот што кідаецца в вочы адразу, што сапраўды ты адчуваеш паміж сабою людзьмі пэўную такую эмацыйную сцену. Это не тому, что там я приехал, а и у их помеж собой. Это пэўная эмоцыйная стена. Это проявляется у маршрутцы. Калі, скажем, от Менска до Витебска ты едешь 4 гадзіны, и люди помеж собой просто не загавораць, ці ў тэлефонах сядзяць, ці, так сказать, насцярожана глядзяць, и гэтак далей. Гэта адчуваецца. Я гэта звязываю, конечно, с тым, про что вы сказал Віталь Дзаганков, что, ну, видать, няма уже ни на что надзеяў, и просто цяжкае эканамічнае, фізічна, эканамічным сэнсе матэрыяльнае жыццё. Ганна, таксама коротка, а ці можа гэта вось адсутнасць эмацыйнасці канвертавацца ў нейкі плюс для беларусаў? Я б сказала, што гэта адсутнасць вонкавай эмацыйнасці. Вот ты, Дзіма, уже пачаў класікаў цытаваць. Я хацела таксама працытаваць Алеся Адамовіча, «Нямко ягоная повесць». Там Франц, калі Паліна чакала дзіця, ён глядзеў на яе і так для сябе сказаў, што зразумеў таямніцу усмешкі Моны Лізы. Паводле яго гэта усмешка скіраваная дзіцяці, якое ўнутры жанчыны. Вот беларусы часам падаецца, што вонкава яны гэтыя эмоцыі не праяўляюць, але это не значыць, што гэтых эмоцый няма. Вось гэты вобраз жанчыны, якая як бы і працягвае свой род, якая чакае дзіця, яна яму усміхаецца, і яна перапоўнена эмоцыямі насамрэч. Толькі геніі, як Леанарда, як Адамовіч, вось гэтыя эмоцыі маглі пабачыць. Беларуская асаблівасць у тым, што гэта эмоцыя не ў крыку, не ў бойцы, а вот нейкай унутранай усмешцы, ці можа ва ўнутраным пратэсце, які таксама, ну, это просто наша арганічная такая магчыма якасць. Это вот моя версія. Яшчэ адзін нюанс. Я думаю, што вот сімвал Беларусі, калі браць, скажем, Грузію, там гэта ваяр, значит, а вот символ Беларуси жанчына. Надо пригадать, перший з'езд белорусов свету – это жанчына, и самый великий твор літаратуры, знак бяды, быкаўскай Степаніда, таксама жанчына з адкрытым фіналам прычым. Адкрыты фінал. А бомба міжчасе чакала сваёй пары. Мы не ведаем, што здарыцца з той бомбай, якую паклала Степаніда. Віталь, я маю пытанне, ці можна эту бомбу разброіць, што можа здарыцца, а што павінна хутчэй здарыцца, каб беларусы ўсё ж такі нармальна функцыянавалі, таму што ўсё ж такі это не добра спецыялісты кажуць, калі чалавек душыць у сабе гэтыя эмоцыі. Ну, я думаю, в пэўным сэнсе тут не варта чакаць таких кардынальных пераменаў. Нейкі генетычны код не зменіш, і вся гісторыя, і тыя ж самыя, як выказвались наши пытаныя людзі балоты, это не жарты, а гэта сапраўды тое, што геапалітыка, ці там сапраўды тэорыі пасіянарнасці шмат можна тут гаварыць, але тое, што ўплывае на стварэнне пэўнага, ну, скажем, нацыянальнага менталітэту. І тое, што, напрыклад, беларусы, скажем, не эмацыйныя, то гэта не здарэнне апошніх там толькі 10-25 гадоў, гэта все-таки фіксавалі людзі, якія назіралі за беларусамі, там прыязджалі там з захаду ці з Расіі в 19-м і 20-м стагоддзі. Гэта нейкая прыкмета беларускага менталітэта. Чаму? Ну, сапраўды, геаграфія, плюс тое ж самае, нават можна сказаць, такі, ну, як бы, можа быць, не самы палітычны фактор, як колькасць сонечных дзён. За год у нас в Беларусі 52 сонечных дні.
людзьмі за год. Это такая вось статыстыка. Гэта адна з самых несонечных краінаў, прынамсі, у нашым рэгіёне еўрапейскім, я думаю, нават і ў свеце. Плюс няма свайго мора. Я думаю, гэта таксама уплывае на такі не самы сонечны менталітэт. Так што ёсць нейкія рэчы, якія не зменяцца нават пасля перамогі дэмакратыі. Дзякуй, Віталь. Ось выраз «усё ляснула» або «усё ляснулася» вельмі папулярную Беларусі. На першы погляд ён дужа апакаліптычны, але ён все ж таки звязаны з аптымістычным нацыянальным менталітэтам, і показку з гэтым выразам вельмі любіў Уладзімір Караткевіч. Якая гэта показка, давайте паглядзім у сённяшнім выпуску перадачы па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Усё ляснулася. Конец усяму. Усё прапавала. Чалавек нешта хацеў зрабіць, і гэта ў яго не атрымалася. І тады ён скажа, усё ляснулася. Ну, можа, што ўсё канец усяму. Так, або нейкай справе ці рэчы. Ну, дарэчы, ёсць варыянты «усё ляснулася» або «усё ляснула». Скажам, выраз «ляснулі грошы ў банку». Знакаміты беларускі філёлог Антон Адамович, зорка мовазнаўства міжваеннай пары і беларускай эміграцыі, акурат такі выраз прыводзіць як прыклад жывой гарадской беларускай мовы, колішняй. А да якой мовы залічаць слова «ляснуцца» і выраз «усё ляснулася» нашыя апытаныя мінакі? Усё ляснулось? Я бы сказала, что это не белорусское, это более такое простонародное, все лясность. Пошло прахом. Ого! Мы, як нацыя, нарэшце даспелі да разумення, што простанародны і беларускі – гэта не адно і тое самае. Але ўсе іншыя нашыя вулічныя эксперты слова «ляснуцца» адназначна атаясамлялі з беларускаю моваю. Не знаю, не ведаю беларускую. Усё ляснулася. Не чули? Не чула. Але толькі гэтая спадарыня, адзіная асоба ў нашым апытанні не ведала значэння выразу «усё ляснулася». Усе астатнія выдатна цямілі. Гэта характэрна беларускі выраз, як і дзеяслоў «ляснуцца». Яго не ведае, альбо аналагічнага, не ведае расейская літаратурная мова, не ведае і украінская. У апошняй ўжываецца дзеяслоў «ляснуты», але зваротнага на «ся» украінская літаратурная мова не фіксуе. А ў нас ёсць і выклічнік «лясь», і лясканне зубамі, і дзіцячая гульня ў ляскаўку або ляшчоткі, калі вядоўца з заплюшчанымі вачыма мусіць адгадаць, хто яго ззаду неўпрыкмет ляснуў. Выраз жа «ляснуць» або «ляснуцца» у значэнні «панішчыцца», «знікнуць», «спыніцца» звязаны з нацыянальным аптымістычным менталітэтам. Уладзімір Караткевіч вельмі любіў показку паданне пра гаспадара, у якога згарэла гумно з усім ураджаем. І вось гаспадар стаіць на папялішчы і бядуе: «Ой, і пагарэў ты, Яўхім, ой, і пагарэў жа». І раптам: «Але ж затое і мышэй ляснула». І як жа гэтую сакавітасць мовы перадаць па-расейску? Ну, я не уверен, что так, но все пошло наперекосяк. Зараз і мне не прийде на думку по-російськи, як усё ляснулася. Аказваецца, цяжка менчукам падшукаць конгеніяльны выраз на расейскай мове, якую бальшыня з іх, відаць, карыстаецца штодня. А вось вам адчуванне рэальна беларускамоўнага чалавека. Ну, розныя там брыдкаслоўе рускамоўнае падыходзяць. Думаю, расейская мова мае і цэнзурныя лексычныя рэсурсы. Але ў практыцы нашыя ўсходнія суседзі, пачынаючы з іхных міністраў ці генералаў, не могуць абысціся без нецэнзуршчыны, калі архаічныя словы з эратычнай сферы ўжываюцца як брудная лаянка. Ну а вось я перакананы, што расейскі мат – такая самая небяспечная зброя, разбуральная зброя так званага рускага міру, як і расейскія танкі ці расейская прапаганда. Не ўжывайма расейскага мату, інакш лясняцца нашая мара пра цывілізаваную, культурную, еўрапейскую Беларусь.
Выпадкова сустрэты нашай камандай на вуліцы музыка Алесь Чумакоў. Сапраўды выпадкова сустрэты гэта не быў. Раяль у хмызах. Пра выраз «усё ляснулася» і пра іншыя эмацыйныя беларускія выразы рэзюмуе. Гэта павінна гучаць па-беларуску. Так, бо беларуская мова мае найбагацейшую палітру для перадавання ўсіх магчымых чалавечых эмоцыяў у межах прыстойнасці. Калі ўсё ж такі некалі ў апытанні Гэлапа беларусы зменяць думку і раскажуць пра свае вялікія эмацыйныя адкрыцці, вялікія пачуцці і пазітыўныя, і негатыўныя, то лепш, канешне, каб яны былі на сваёй мове, а не на чужынскай. Такі кантэкст тых падзеяў, пра які мы сёння разам з Ганнай Соўвась, Сяргеем Навумчыкам у Менску з Віталём Цыганковым думалі, спрачаліся і шукалі адказы разам.